Кіраўнікі органаў улады і дэпутаты нацыянальнага сходу, прадстаўнікі працоўных калектываў і грамадскіх арганізацый. Сёння каля мемарыяла «Вечны агонь» прайшоў мітынг, прысвечаны 77-й гадавіне вызвалення Гомеля. Гэты дзень у гісторыі Гомеля можна назваць сапраўды знамянальным. 26 лістапада 1943 года у 9 гадзін 30 хвілін раніцы чырвоная армія ўвайшла ў горад. Убачаная не пакінула раўнадушным нікога. Роўна за месяц да вызвалення акупанты пачалі мэтанакіраваную аперацыю па знішчэнні Гомеля. За час акупацыі ад рук ворага загінула звыш 50 тысяч мірных жыхароў. У горадзе было разбурана больш як 5 тысяч будынкаў і ўвесь прамысловы сектар. Але ўжо ў сярэдзіне 1944-га прадпрыемствы пачалі работу. Першым прадукцыю выпусціў шклозавод. Сучаснае пакаленне гамельчан не толькі аддае даніну павагі сваім продкам, але і робіць усё, каб Беларусь заставалася адзінай, моцнай і незалежнай краінай. Супрацоўнік гомельскай мытні Кірыл Сергучоў – унук героя Савецкага Саюза, ганаровага грамадзяніна Гомельскай вобласці Рыгора Дзенісенкі. Знакаміты дзед для яго сапраўдны ўзор добрасумленнага служэння айчыня. Награды, фатаграфіі. Вся памяць, она вот здесь, между вот здесь. Вот. После человека тоже просто вещи остаются. Вот. А все воспоминания... Все в воспоминаниях, да, все, что он делал, рассказывал, какими мы его помним.